Усім прывітанне. Это у нас трэці этэр па сэндбоксу. Ёсць шмат навін. Але пакуль мне трэба адчыніць усё, бо я не ведаю, як адчыніць без пачатку трансляцыі некаторыя рэчы. Окей. Спадзяюся, чат цяпер у меня ёсць. Акно чату. Чат нажыво. Окей. Напэвна, можам пачынаць. Так. Так. Окей, теперь вы ўсё бачыце. Так, это у нас той самы праект, які вось я рабіў апошнія 2 тыдня. І як можна пабачыць, тут здарылася нешта цікавае, бо 10 числа 10 учебника, короче, был 4 мегабайта висела сцена, але теперь она весит 170 мегабайт. Сам что она весит 30 мегабайт, але показывает, что 170. Дык вось, што я рабіў усе гэтыя 4 дня. Я рабіў сейфы. Вот, 3 сейфы. Пакуль я зрабіў. І зараз вам покажу, што яны, як яны працуюць. Гэта звычайны сейф. Тупо числовое значение. Я вам могу показать числовые значения. Вот чек. Так. І там, як можете бачыць, кожнае нажатие подвышае нешта. Правильный пароль паслоў будзе 0451. Вось такой вось сейф. Спецыяльна адчыняецца павольна. Было адчуванне прагрэсу. Окей. Нічога дзіўнага. Так, гэта сейф, які адчыняецца, калі сабраць усе бонусы, усе гэтыя анлокі. Як можете побачыць, тут у меня пропала, дакладней, кнопка вытеснулась назад. И я не могу отчинить сейф. А теперь могу отчинить сейф. Так, і третій сейф. Так, эта кнопка нічого не робить. Окей. Так ось, гэта сейф, гэта клон коробки бокса из Blueprints. Працуеце ён так же само. Але есть кое-что, что мне трохи карацей, придется с этим проектом кончить. Да. Потому что больше что будет, калі я адчыню у редакторе. Тогда можно побачыць, что тут 3 FPS будзе. Я не ведаю, як гэта выправіць. Прычым, да, вот у самым редакторе, у акенца. Я ўсё пробаваў, але я не знайшоў ніякі спосаб, каб гэта пафікшыць. І я не хочу рабіць гульню в 3 FPS. Поэтому я вырашыў перайсці на C#. Зараз я вам покажу тут все. Ну, это лiterально просто клон коробки из Blueprints. Я трохи подлагиваю. Я ведаю чаму, але я не покажу вам.
Прычым яна падлагівае толькі калі пражаць першы раз кнопку, што, канешне, цікава. Ну, просто літаральна клон. Усе цвета працуюць так же, як і ў Blueprintсе. Што яшчэ можна паказаць? Окей, можна паказаць вот эту штуку. Ось яна стала красным. Тут будет 4 красных. Ось. Ну і можна яшчэ ось гэтую хрень нажаць. Нельга нажаць эту хрень, потому што я адключыў яе. Пароль, калі што, тут будзе белы, тут будзе белы, тут будзе белы, тут будзе белый, але як гэта хрень не працуе, поэтому тут нельга. Ну яшчэ можліва сламаць яе. Я не ведаю, што происходит, але можліва сламаць гэтую коробку. Хаця, як я разумею, я нічога не змагу адрамантаваць. Окей, цалкам усё, што я зрабіў гэтыя 4 дня. Але з гэтым праектам прыйдзецца пакончыць, таму што він зноў жа нельга працаваць. Поэтому перайдзём у другі праект. DC. Так, адчыняецца. Так, есть паведамленне ў чаце. Паведамленне ў чаце няма. Нічога. Нічога хвалюючага ў гэтым няма. Так, окей. Это можна, напэўна, зачыніць. Окей. Vulkan драйвер, что там? Окей, я тут пакуль пачаў рабіць у C-Sharp. Як быццам я нешта не засейвілась. Мабыць так. Не, ўсё так. Напэўна. Окей. Гэта мы зноў включаем. Пакуль надо зайсці ў код. OpenJump.ks. Зараз я вам покажу, што я тут нарабіў за некалькі гадзін. Пакуль... Где гэта? Ось. Что? What the fuck? R-controller, this component player control. Мне трохи цяжка пакуль працаваць у C-Sharp. Асабліва з улікам таго, што цяпер тут няма ніякіх там нодаў. Окей, всё. Всё адрамантавалася. Окей, як вы можете пабачыць, я пакуль толькі за некалькі гадзін учора зрабіў прысяданне. Таксама яно прагрэсіўнае. Чым ніжэй, тым менш хутка рухаешься. Тут можна пабачыць цифркі, як гэта ўсё працуе. Вроде ніякіх багаў асабліва няма. Такіх ёсць, якія нешта ламаюць.
Як я памятаю, гэта насамрэч усё, што я зрабіў учора. Окей. А цяпер паспрабуем зрабіць прыжок. Тут ёсць гэты які шаблон, які я зрабіў учора. Спрабуем яго адректаваць. Надеюсь, ніякіх памылак не было. Калі што, мне трохі перашкаджае бачыць вебка. Дакладней правда вебкі. Я паспрабую іх убраць. Окей. Нічога не змянілася, але... Окей. Так, окей. Што нам патрэбна? Нам патрэбна, калі мы нажимаем кнопку Jump, дакладней, калі мы отпускаем кнопку Jump, то проверялася то, што мы находимся на зямле, і калі мы знаходзімся на зямле, то вектор 3, які пад назвай Z, і мае назву Z, і ён пераходзіў у прыжок. Як гэта выглядае зараз? Цалкам прыстойна. Але ёсць праблем, што трохі не тое. Так, окей. Што нам патрэбна? Нам патрэбна нейкак VZ равно jump speed. Який jump speed можна вось гэта тут нейкую пераменную весці. Property duck float, вось так. Jump speed, property duck property jump height. І тут няхай будзе 200 для пачатку. І тут можна jump height таксама. Какого чёрта? Оу. Я просто зламаўся. What the fuck? Як будто трохи не хапае аператыўнай памяці. Ну, ёсць такое, у меня 96%. Што можна зачыніць? ABS нельга зачыніць. Sandbox таксама нельга зачыніць, браузер таксама нельга. Стоп, а чаму мне в браузере 2 гигабайта занимаю? Потому что тут гэтая хрень. C-Sharp case, як пользоваться, гэта пакуль не патрэбна нам. Так, цяпер стала яшчэ хужэй, яшчэ горш. Expression API.exe. Окей, ладно. Зробім выгляд, што нічога. Non-static property jump text and static. What the fuck? Мабыць, гэтую хрень убраць і перавесці гэтую хрень. Што гэта такое нават? Што ты тут робіш? Окей. Трохи не зламаў рэчы. Так. Jump speed. Гэта можна, наверное, on update. Jump height, on update. Public vector. Jump speed. What the fuck? Var controller this. Окей, паверну вектор у пачатак.
Cannot access non-static property jump height in static context. Що таке static context? Окей, як я розумію, переменную нельга. Кульвести. Ну тогда окей. Мне то докладно потрібно ось гэта. Напевно, ні. Окей, jump speed, var controller, this component player controller, vector z, jump speed, jump speed, jump speed, jump speed. Jump speed рано. Нехай jump speed буде jump height. О, гэта працуе, як я бачу. І зараз паглядзім, працуе ли яно. Оно працуе. Окей. Паменшым на 20, да, 20 до 15. Так, стоп, яно не працуе, потому что оно бярэ чамусьці усе 3 вектора. Ставить на 15... Вектор Z jump height. И оно ставить jump speed Z. Быть так? Зараз поглядим. О, я справді тепер так працюю. Так лепей. Так, 4. 4. Окей, у меня теперь есть звычайный прыжок. І цалкам чаму б не. Але гэта не тое, што патрэбна, таму што патрэбна нам прыжок у сярэдзіне. Прысяданне. Як гэта можна зрабіць? Гэта можна зрабіць. Чат нажыва, нічога. Вектор Z, вектор Z. Что такое вектор Z? То есть памятные? А вектор Z это... А вот что мне вектор Z? Jump speed J и есть вектор Z. Я, напевно, гэта могу просто выдалить. Распоглядим. Jump controller. Jump speed. Z. Что это за кайданы там? Там ведь некая ложка, як быццам синяя. Не могу побачить, что это. А, гэта кружочек ідзе ў дзірку. Што гэта значыць? Окей, чамусь цяпер нічога не працуе. А не працуе, толькі яно трохі не так працуе. Окей, мы павернем гэтую хрень. Я не ведаю, чаму яна так працуе, але гэта тое, што нам патрэбна. Z-ка. У меня 29 дзён засталося. Каб зрабіць гульню. Бо потым усё. Придется сидеть на бомжатской версии. Как же красиво гэта экране тут ідуць. Так, окей. Что нам потребно было? Так, нам потребно было jump speed, controller dot height. Окей, я ведаю, что нам потребно. Нам потребен яшчэ один imp. И if. If. Не путать с if. Такое мы не ухваляем. Так, итак, окей. If, если мы на земле, и если мы на... Если там, что там? Jump height. Если контроллер jump height. Ой, какой jump? Duck. Duck height.
Як тут больше будзе? Так. Если гэтая хрень больше колькі? Где тут гэтая хрень? Jump height, deck speed, jump speed. Мне ж не 10 было. Jump height? Тут яно 10 было, але я не памятаю дзе. Так, speed равно 130. І пакуль тут будзе 130. Але зараз паглядзім. Окей, 130. Дарэчы, калі паглядзець, то першы кадр прысядання у меня... ну тут есть зашито. От этого. Ахова от этого. Бо у меня прысядание, першы кадр. Я рухаешься хутчэй, чым пры хадзьбе. Але гэта нельга пабачыць, таму што есть ахова ад гэтага. Рэч мне нешта дзіўнае тут. What the fuck? Што мне там запраграмавана? Чаму мне так яно разніцца? Окей, не трэба 72 памяняць на 90. Там здесь знайсці 72 і памяняць яго на 90. 90, 90 і 90. Я спадзяюся, я нічога не зламаю. Нет, я зламаю. Я ведаю, я зламаю. Окей, ладно. Гэта ўсё роўна нічога на нічога не ўплывае. Бо гэта нават нельга пабачыць у гульне. А теперь мы перейдем к этой хрени. Если мы... Так, если да хейт больше 130 поделенное на 2, то есть был Lost of Fraction. Что такое в позе был Lost of Fraction? Что это означает, Джейсон? Адкуль гэтыя лічбы? Адкуль яны? What the fuck? Когда кробится, не становится жудосно. Откуда этот контроллер Jump Z? Контроллер Jump. Стоп, контроллер Jump это и есть прыжок. И нечто... Да. І тирано виглядає на звичайним чином. Окей, если дохейт больше, чем... Кольких это... 130 на 2. Это у нас 70... 65. Я спадзяюся, гэта 65. То мы робім маленькі прыжок. То бок Z минус дохейт помноженное на некий коэффициент. Есть некие коэффициенты такие. У меня няма ніяких коэффициентов.
мабуть, добавить коэффициент. Property. Окей, просто эту хранить скопую. Jump. Multiplier. Як написать мультиплеер, а не мультиплеер? Мультиплеер. Я сподіваюсь, это правильное написание этого слова. Хай буде 1. Покуль. DexSpeed на 1. Else. Controller jump. Вот там было controller jump, як быць. Адкуль на угол бера гэтая хрень? Мне дадзены. Нейкая нейрасеть тут у гэтай наладзе, якая аналізуе мои дзеянні. Цікава, конечно. До рэчы, штучным інтэлекце. Спрабаваў у ChatGPT спытаць за C-Sharp і цалкам толькі з дапамогай углыбленага, як гэта называецца, углыбленае баданне. Ён мне толькі так смог правільна адказаць, зрабіць мою задачу. Поэтому тое, што я хацеў сказаць, што ChatGPT бясплатная версія ChatGPT як быццам не так уж і добра ў праграмаванні. Бо яна літаральна прыдумляе нешта. Замест таго, каб просто мне з сайта з API напісаць мне на праграму. Калі я спецыяльна сказаў, што возьмі гэты сайт і напішы з дапамогай яго праграмы, то ён змог напісаць пачатак, я не памятаю, што ён тут напісаў. Це, до речі, там дельта. Що буде, коли я ограничиваю FPS на 60? Як быццам нічога. Як быццам нічога. Коли 10. Калі што гэтую хрань пісаў не ChatGPT, а я. Окей. Як тут выдаліць ограничение FPS? Ось так. Нет? А як? Окей, ладно. Нехай застанется 1000. Откуда меня... Кто меня съел 150 FPS? Стоп, стрим иди. Да, неважно. Окей, я, короче, о том, что ChatGPT тут место в этой крайне. Я литерально написал там 10-20 строчек текста не зразумелого для меня. Я тупо нічога не зразумеў, што ён там напісаў. Я сам придумаў гэты спосаб. Я спрабаваў праз Action Graph пераносіць. Але тут гэта не так уж і добра працуе. Ну, не пераносіць, тут нельга перанесці. Я имею в виду бібліятэку выкарыстоўваць і перапісваць у C-Sharp. Дапамогай гэтай бібліятэкі. Як быццам так і патрэбна рабіць для вывучэння. Окей. Рэчы, цікава, ці вам там не б'е па вушам? Як быццам гук. Добра, напэўна. А яшчэ мне трохі аватарка як быццам
А не, нормально. Ничего такого. Так, а на що я там скончив? Controller, jump, if, else. Та, певно, можна равно поставить, хотя, может, чому б ні? Такий Z, velocity, jump. Так, стоп. Що тут? Калі больш, чым гэта... Калі больш, чым 65, то... Стоп, у меня же есть jump multiplier. Так, jump multiplier. Окей, теперь у меня нет никакого лостов. Что-то там. Так, z минус duckHate помноженное на... Ой, стоп. Ой. Я трохи не твое. Jump multiplier. Окей. Пробуем поглядеть. Калі у мяне больше, чем 65, то повинен быть маленький. Маленький быть повинен. Ой, стоп. Дальше тут не 36, а... а, 72 на 36, 40, 36 плюс 18, 56. Привітання усім. Так, окей. Стоп, чому мені у той бок отрушнуло? И что не то. Z. Z равно... Вот, поверь мне, Velocity. Да ладно, Дьябло. Какого черта? Z. Поверь мне, Velocity. Где мой Velocity? Повернули мне Velocity. А ось, я зрозумів, чому не працює, тому що void. Так, окей, що там було? Було ось так. Z, dot Z. Cannot convert source type to target type. Z, dot Z.
Z.Z. Ну там же Z.Z. Z.Z. Z тут у нас... А дальше гэта хрень надо выдавить. Jump speed Z. Z. Да, эту хрень надо выдавить. Окей, jump speed равно jump height. Jump height. Это у нас эта хрень. Яка чомусь... Так, эту хрень мы тут вот. 200 равно 56. If controller is on ground, if controller docket hit, то Z var Z float. Не, стоп, не float. Вот черт, тут float. Вектор. А, стоп. Какая розница? У меня же есть jump speed. И что у меня тут шмат переменных. Так, окей. New вектора 3. А может мне jump height? То есть типа ты? А, jump height это jump speed. Окей, jump speed это ее jump height. Цікаво. Так, jump speed. Jump speed dot z равно... О, все, я нечто знайшов, напевно. Jump speed dot z. Dot z. Так, тут так само dot z. Jump speed. Окей. А, стоп. Нет, не окей. Jump speed. Dot z. What the fuck? Окей. І воно яким-то чином Нет, оно не компиловалось. Все, пройшло. Як же не хапає памяти? Хоть переходить на Linux. Сколько этот Windows жирає? Хус-консоли. Проводник. Просто, як я розумію, на Linux можна пам'ять зжать. Бо у мене диски, і вони зжати усі. А на Linux так само можна зжати і оперативну пам'ять. Я зараз вам покажу, як у мене диски зжати. Так, я тут все увеличится. Происходит подблик. Как вы почакаете. Напевно, надо было другую папку брать. Але маємо, що маємо. Так, окей. Ще трохи. Напевно. Ось. Бачите папку users. 32 гигабайта, але на диске 23 гигабайта. Это праз сжатие диска. Сама ж крутая речь.
па сутнасці бясплатная памяць. Калі яе не хапае, а яшчэ напісана тое, што яна падвышае эфектыўнасць жорсткага дыска этого HDD. Hard drive. Не ведаю, што там далей. Повышае эфектыўнасць жорсткага дыска праз тое, што файл становіцца менш, і жорсткі дыск можа хутчэй працаваць, можа хутчэй абрабатваць маленькія файлы, бо нейкі вось так. Але я не зжымаў свой жорсткі дыск, таму што пакуль мне не хапала часу. Я толькі гэта 3 дня назад зрабіў, дакладней, гэта зрабіў учора. Да, я гэта зрабіў учора. Атрымалася добра. Конечно, мне патрэбна было перанесці рухавік на SSD, але ў мяне на SSD нічога няма месца. Паэтому з такой вось рэчы можна бясплатна сябе асвабодзіць SSD. Калі што, гэта не ўплывае на производительнасць, як разумею. Просто зжимаю файлы, і яны за некалькі тактаў працэсара адразу пераходзяць у аператыўную памяць. Як разумею, гэта ніякіх там нічога карацей не жырае па производительнасці, толькі некалькі тактаў працэсару. Як што, напэўна. Так, окей, на чым мы там скончылі? Я хацеў затэсціць гэтую рэч. Так, окей, jump multiplier. Ну, какого чёрта? Чему у меня вектор упертый? Я все. Мабуть, так. Мабуть, так. Угу. Теперь лепей. Так, окей, теперь тут потрібно вийти эту хрень. Jump speed Z на угол чему? А jump speed Z равняется jump height. Почему jump height? What the fuck? Стоп, jump speed? What? Jump speed равно jump height. Это одно и то же. Какая тут будет пометка? Хотя ніякіх паметак мы не любім, таму што яны занимаюць месца на дыске. Аж цэлыя кілабайты. Таму без ніякіх паметак. Окей, я пакуль отойду. То асабліва нічога складанага не будзе далей. Окей, хвілінка перапынка.
Окей, повертаемся до працы. Чекаю чат. В чаті нікого. Чому б не? Так, окей. Так, если у нас меньше, точнее, докладнее более, чем 56, то мы делим... О, нет, не делим. Якби гэта так вылечыць. Ой. Так, окей. Можна jump multiplier. Это у нас так атрымліваецца, напэўна, 400. Няхай будзе 400. Як быццам не хапае ведаў, чтобы гэта вырашыць. Як гэта распрацаваць-то? Ну, можна наогул па нейкаму крынжовому метаду. Просто праз jump high. Але як jump high працаваць? Типу, jump high будзе 60. 60 гэта болей, чым. Окей, можна неяк ось так ось, наприклад. Jump speed плюс. Хоча нехай буде плюс. Jump duck high. Точніше, докладні контроллер duck high. Контроллер duck high. Поделенное на 0,1. В смысле? Флот. По типу 200, 400 и 400. Ну, з гэтая хрень. Чому так мало? Яшчэ надо мультиплеер подключить. И спробуем 56. А можна мне 400 яких-небудь? О! Правда працуе. Когда так спід подменшить там да, наприклад, 20-ки і перевести ўжо ось так ось. Во, працуе. Так, окей, повертаюсь. Окей, а тут мы бярем такую ось рэч. Где мой райдер? 8. Так, окей, если 56, 72 на 32, ой, 72 на 4,
это 18. 18 плюс 56. Окей, ладно, не важно. Тогда контроллер jump z. Jump z плюс. Окей, спробуем покуль такую редж. Нечто подлагивает. Ладно, это поделюсь из-за струма. Тобі, конечно, не працювати от першого лица, от першого твора. Тільки прям шмат. Хоча гэта як быццам і не так уж і дрэнна. А не, стоп, гэта дрэнна, таму што 120. Що будзе калі 60. Таксама шмат. Що будзе калі 30. А стоп, там же плюс. Розніца. Що будзе калі умножить? Ой. По типу у нас тут сколько? Джамхейт 120. Мне 500 рейндж. Так. Джамс. Який же цікавий стрим. Окей, ладно. Надеюсь, вам подобається. Хотите его? Можна, напевно... Так, я хотел помножить. То есть 120 умножается на 1, отрымливается 120. 120 минус 32. Это у нас 32. Як-то, як быццам гэта шмат трохі. Будзе калі вось так зрабіць. Ап. Ой, стой. Что не то. По типу, ну тут у нас атрымліваецца 560. Як меньше. А по сутнасці 720. І па сутнасці, чым болей, тым хужэй. Тым менш прыжок. Але. Адчувайце поўным разумова адсталым, калі я бы ўжо гэта просто праз делае бы зрабіў. Дакладней праз делае, праз гэты switch case на 72, на 36. А, там switch case не атрымліваецца, не атрымаецца, таму што ці можа атрымаецца, чым б не. Але мы пойдзем не праз switch case,
Бо гэта поўны крынж. Будзем глядзець праўдзе ў вочы. То потому что я делю, умножаю. Это же умножение, атрымліваецца. What the fuck? Чаму я умножаю? Окей. Толькі, напэўна, вось так. Толькі, напэўна... Вось так. Так, теперь у нас 120 минус 72. Это неблаго. Стоп, тут же есть скобки. Я сподіваюся, тут есть скобки. Я б не хотел бы гэта бачыць. Ну і тады яно і не працуе, напэўна. Это яно працуе цяпер кожны раз. Табы калі будзе 56, то... Так, ну маленькі прыжок, як я бачу, здараецца. Вось. Не сабой, гэта не прыжок, это прысяданне. Маленькі прыжочак здараецца, але... Як яго... По-звычайнаму-то... Так, 120 минус... Контроллер дакхейт, поделенное на 1 и умноженное на 2. Навошта мне на угол дзяліць-то? Так, окей, теперь возьмем, например, 500. Ніяк не могу забыть выключить камеру. Чтобы меня не сносило бы. Что это за ветер? Чему меня сносить? Чему меня сносить? Не супроводу кудись сносить. Вельми повольно. Jump speed Z. 0,00. І тепер питання, чому мене сносить? Без отказу застається питання-то. Какие-то скобки тут не потрібно. По сутности. По сутности, где мой проект? По сутности я могу нарешті выключить третье лицо.
Чому не сносить? А, Так, стоп, what the fuck? Чому, коли я присідаю, мене сносить? What the fuck? What the fuck? Что это за ветер? Эм, эм, у меня есть пытанне. І адказ на гэтае пытанне відавочна я не атрымаю. Што мяне можа снасіць? Мабыць, хітбокс, змяненне яго. Дзе тут хітбокс? Окей, паспрабуем без змены хітбоксу. Правда, не хітбокс ніякі. Але не важна. А дзе тут быў хітбокс наогул? Адкуль я яго браў наогул? О, дарэчы, тут можна гэта грэй паставіць нажы. І цяпер як я разумею, мяне не будзе не снасіць. На жаль, мяне чамусьці ўсё роўна сносіць. М. Ладно, гэта пафіксім мы потым. Дакладней, я пафікшу гэта потым. А пакуль працуем з... працуем з... Да, вось гэтым. Так, окей, калі у нас накид хейт больш чым 56, то мы умножаем jump speed на jump multiplier і вычытаем з яго вышыню помножаную на 3. Атрымліваецца няблага, як быццам. Смотрите, конечно, прыжок просто дурацкий. А чему прыжок такі дурацкі? Потому что ён кожны кадр. Что будзе калі змяніць на другой старонкі, напэўна, да. Кожны кадр будзе найлепшым чынам. Просто гэтая плаўнасць, яна перашкаджае. Насамрэч. Ад яе укачвае. А сабе ведаю чаму.
изменяется до 72. Окей. Так, коли меньше 72, то... If controller on is on ground, то 72. Чому мені автоматично не ставиться гэтай хрэні? Боится самому. Так, все. Что я вебка не вельмі жывая. Ну, цяпер трохі лепей. Але ўсё роўна кожны кадр гэта правяраць, гэта, конечно, крынж. Ну, але не так уж і дрэнна. Ну ладно, не так уж і дрэнна. Але з Fixed апдэйтам было лепей. У якасці адчуцця. Калі гэта был праз фізіку, а не графічна. Она как бы ўсё роўна ідзе фізычна. Але, карацей, тая хрэнь, якая была на першым стрыме, лепей адчувалася. Хоць я і казаў, што яна неяк дзёрганая, таму што яна не дзёрганая. А гэта прям пераплаўная. Jump Speed Z помноженное на мультиплеер и плюс Ducket 8. Ой, тільки не помножене. Нехай буде просто плюс Ducket. Что я выключил? Нет, как это хрень выключить? Як я выключил? Знайшов. Это просто губитель нервов. Этой хрени может посоревноваться только сочетание клавиш Windows W. Это яшчэ больше. Губительная рэч. What the fuck, я почему не працую? Умноженное jump speed. Плюс контроллер Dark Haze. Ой, у меня нету контроллера.
Ой. А як быццам 500 гэта вельмі шмат. Можна і застацца на... Якое там звычайнае значэнне? 300. Ну, можна застацца на 220. Ладно, на 200 для роўнасці. Можна застацца на 222 наогул. Это, конечно, адчуваецца прям вельмі дрэнна. Ладно, адчуваецца это вельмі дрэнна, таму што вельмі хутка. Да, так гэта трохі лепей. Окей, адчуваецца гэта прям вельмі дзіўна. Это зусім іншая сістэма па... Як будзе па... По сравнению. Як будзе по сравнению. Нешта згубіліся нейроны. У параўнанні з тое, што было пабудавана на экшн-графах. Але цалкам гэта можна неяк. What? Чаму яно... Таму што 222 я забыў паставіць. 222, 45. Па тыпу гэта... Гэта можна выправіць проста-напроста паставіў 444 і памножыў на 2. Напрыклад. Не на 2, а на 1.5. 1.5. Флот. Это можна выправіць такім чынам. Ну да, можна выправіць такім чынам просто. Гэта будзе адчувацца значна лепей, чым. Ось так вот. Гэту хрень можна на угол добавить сюды. Чисто ради прошпила. Ну какого черта ты выдаляешь мне? Пробачьте за уставки з клоуном, блазном. В смысле, ты не памятаешь, что такое jump multiplier? Ты что? Потому что это не jump multiplier, это jump multiply. Ну что я взломаю? Почему я взломаю? Просто не рандомным шином некие рэчы у гэтым рэдактары. Лепей я заставаўся ў Visual Studio Code. Чаму у гэтым райдеры? Там просто рандомна робіць некія дзіўныя рэчы. Хаця насамрэч цікавы рэдактар. Не так уж і... Ну, падыў просто рэдактар як рэдактар, але, напэўна, тут ёсць фічы, якія патрэбны. Ну, і тут шрифт вельмі цікавы. Ён спачатку мне не падабаўся, шрифт райдера, але цяпер я просто альтабую сюды і просто насалоджваюсь гэтымі літаркамі. Яны такія красивыя.
такія прыгожыя. Окей, што будзе, калі jump multiplier, напрыклад, 2. Да, так і будзе. Можна праз jump multiplier працаваць. Можна зрабіць полуакно. Што адчуваецца, як быццам галоўны герой нейкі... ну к тому же меня вядзе ўлева. Да, гэта надо выправіць. Спрабую зараз, напэўна, выправіць. Але чусь мне падабаецца, што на стрыме я гэта не выправлю. Як быццам. Дарэчы, трэба змяніць назву. Где апошняя кропка? Ладно, няхай будзе. Окей, скончыў на сёння стрым. За час мы управіліся і поўнасцю перанеслі сістэму прысядання у новы праект. Насамрэч нічога новага я не даведаўся ў C-Sharp. Таму на наступным стрыме, мабыць, я буду чуць лепей у рэчах. Карацей, пакідаў. Бачымся яшчэ раз.